Автобус накіроўваецца па маршруце нумар 35. Плошча Савецкая. Перад тым, як вы паслухаеце гэты выпуск, я павінна вас папярэдзіць, што тут мы абмяркоўваем тэму могілак і пахаванняў, прычым абмяркоўваем у такім тоне і ў такім кантэксце, які можа быць для вас некалькі нязвыклым. Таму, калі ласка, слухайце асцярожна. Добрый дзень, шаноўныя слухачы. Гэта падкаст «Утульны горад», а мяне завуць Даша, і сёння у нас амаль інфернальная тэма. Будзем з вамі размаўляць пра могілкі у гарадах і не толькі. А запрасіла я не каго-небудзь, а спадара Сергея Грунтова, які нам сам зараз распавядзе, хто ён такі і чаму на такую цікавую тэму я запрасіла менавіта яго. Добрый день, меня зовут Сергей Грунтов, я кандидат гістарычных навук, этнолог і шмат гадоў займаюся вывучэннем беларускіх могілак, месцаў памяці, культуры памяці беларусаў, у тым ліку у архівах, у палявых экспедыцыях і гэтак далей. Маю шмат публікацый па гэтай тэматыцы. Час ад часу спрабую некага кансультаваць у справах, павязаных з беларускімі могілкамі. Ну і, канешне, першая моя такая асноўная спецыялізацыя гэта ўсё ж такі гістарычныя могілкі, у гэтым я спецыяліст. Вось давайте тады пачнем якраз з гістарычнай часткі. Скажыце, калі ласка, калі увогуле могілкі з'явіліся? Ну, трэба думаць, што яны з'явіліся са з'яўленнем Homo sapiens, як мінімум. Адна з першых прыкмет разумнасці чалавека гэта тое, што ён стаў хаваць сабе падобных. Не выкідваць, не з'едаць, напрыклад, там, а браць і хаваць у той ці іншай форме. Так што археолагі тут маюць шмат працы, якая, напэўна, ніколі не скончыцца, вось бясконца выкопваць гэтых прапродкаў беларусаў, ці, можа быць, нейкія іншыя народы, якія тут існавалі, з курганоў, пасля вынікаў спалення, трупапалажэння і гэтак далей. Ну, а такія могілкі, як нам сёння звыкла, гэта, канешне, прадукт хрысціянізацыі Беларусі, якая з аднаго боку пачалася яшчэ ў часы Кіеўскай Русі, але ясна, што для заходняй Беларусі, якая вельмі доўга называлася Літвою, гістарычнай Літвою, гэтыя працэсы адбываліся пазней, марудней, і асабліва, наколькі мы разумеем, у нейкіх правінцыйных зонах, невялікіх гарадах ці там першых мястэчках. Это было павязана як бы з новым хростам Літвы і гэтак далей. Вось, ну а сучасныя могілкі, якімі нам іх звыкла бачыць, гэта прадукт 19 стагоддзя. З канца 18-го, пасля таго, як забаранілі хаваць у гарадах, шырэй у населеных пунктах, іх сталі выносіць за межы гэтых самых гарадоў, і ўпершыню з'яўляецца ідэя такой рэпрэзентацыйнай прасторы, дзе можна паставіць помнік кожнаму. Потому что до этого такой идеи просто не існавала, і асноўным месцам памяці па памерлым чалавеку было слова. Галоўна было, каб за яго маліліся з некаторай рэгулярнасцю, а дзе знаходзілася яго цела, это уже як бы справа для абсалютнай большасці была 10-я. Раскошы сабе там родавай пахавальні ці яшчэ нечага маглі б дазволіць вельмі невялікая група людзей. А і раптам з'яўляецца такая прастора парафіяльных могілак за горадам, прыходскіх могілак у праваслаўным выпадку, а якая незвыкла дэмакратычная. Побач могуць ляжаць і шляхта, і селяне, і звычайныя гаражане з самымі розным даходам. Ну і все вызначае тады ўжо той самы даход, ці ёсць грошы, каб паставіць каменны помнік, ці гэта драўляны крыж і так далей. І тут уж трэба разумець, што сітуацыя менавіта у маёмасных магчымасцях, таму што дробная шляхта, сярэдняя шляхта вельмі доўга ставіць драўляныя помнікі, напрыклад. Яна ў гэтым мала адрозніваецца ад сялян. Тое ж самае з мяшчанамі. Да канца 19 стагоддзя там, канешне, у большасці драўляныя помнікі. Ну вот так паступова з'яўляецца нешта падобнае па віду, да, на сённяшнія могілкі. А вы скажыце, калі ласка, мне падаецца, што, напрыклад, габрэйскія могілкі, яны ёсць, каб не схлусіць з нейкага сярэднявечча, і тыя камяні, яны так і захаваліся. Гэта чыста габрэйская рыса, мне падаецца, і у нашых хрысціян такога не было? У нашых хрысціян таксама, канешне, былі каменныя надмагіллі, пачынаючы як мінімум з 16 стагоддзя, да. Проста ж тых вельмі мала захавалася, вельмі мала асабліва тых, дзе былі створаны нейкія надпісы, інскрыпцыі, каб мы маглі адрозніць проста надмагілля ад каменя. На мой кансерватыўны густ і адукацыю сярэднявечча скончылася з 15 стагоддзем.
Адпаведна, ўсё, пра што можам гаварыць, гэта новы час. Да, габрэйская традыцыя сапраўды ў гэтым сэнсе яна трошкі глыбейшая, можа падацца вот па часавых пластах за хрысціянскую тут. Хаця і там мы знаходзім старыя надмагіллі, скажам, часоў Рэчы Паспалітай, але на габрэйскіх можна знайсці больш. Звычайна бывае, напрыклад, на асобных могілках, там на глыбоцкіх, ракаўскіх, яшчэ дзесьці, чым хрысціянскіх. Габрэйскія могілкі гэтак жа сама, як калісьці у рымлян, яны ад пачатку знаходзіліся па-за межамі гарадоў. Калі прайшла гэта рэформа, можна было б думаць, што яна іх не кранулася. Ну, насамрэч, яна іх, канешне, кранулася, паколькі гарады раслі, могілкі аказваліся ў гарадах, вот, як мы добра ведаем, і іх таксама прыходзілася закрываць, адкрываць новыя, адсоўваць паступова ўсё далей і далей ад горада. Але так, традыцыя гэтых каменных мацэваў, яна вельмі старая. Мацэвы гэта такі традыцыйны іўдэйскі від магільных камянёў, якія уяўляюць сабой уласна такі камень, які стаіць, і ім зроблены нейкія запісы і сімвалы. У Беларусі не пазней як з 18 стагоддзя, можа быць, раней. Трэба, праўда, памятаць, што паралельна існаваў велізарны пласт драўляных габрэйскіх надмагілляў, так сама, як у хрысціян. Яны практычна не захаваліся. Адзіны прыклад на Беларусі мястэчка Ленін, дзе мы гэта можам убачыць, но па фотаздымках мы ведаем, што іх было вельмі шмат. Па віду, па форме яны збольшага паўтаралі каменныя. Зразумела, давайце тады ад усякіх мястэчкаў са спецыфічнымі назвамі бліжэй да горада Гродна. Скажыце, калі ласка, у Гродна у нас жа шматнацыянальны горад быў усю гісторыю свайго існавання, мне здаецца, і суадносна могілкі там вельмі розныя. Распавядзіце, калі ласка, якія ў нас ёсць могілкі? Можа, я нават чагосьці не ведаю. Праваслаўныя, каталіцкія, габрэйскія. Праўда, старыя габрэйскія знесены, і першыя, і другія. Першыя гэта штосьці ў раёне вуліцы Замкавай, на калісьці знаходзіліся, так, дзесьці над гараднічанкай. І яшчэ адныя былі таксама, якія даволі істотна знішчаны. Ну, ёсць яшчэ новыя габрэйскія могілкі, напрыклад, так званыя новыя. Вось там мы можам убачыць нейкі пласт надмагілля, у тым ліку характэрных менавіта для традыцыйнай кансерватыўнай габрэйскай культуры, паколькі трэба разумець, што габрэйскія могілкі, ну, напрыклад, пасляваенныя, яны вельмі падобныя на агульнасавецкія хрысціянскія могілкі. Гэта вельмі падобны тып надмагілляў можа быць. У вас тут можа скласціся ўражанне, што ў Гродна ў некаторы час адні за аднымі існавалі розныя габрэйскія могілкі, якія, зноў жа, адны за аднымі знікалі. Гэта не зусім так. Глядзіце, першыя могілкі сапраўды былі на вуліцы Вялікай Траецкай. І там былі пахаванні яшчэ ў 40-е годы, калі там было габрэйскае гетта. У 46-м гарвыканкам прыняў рашэнне аб замацаванні зямельнага ўчастка за вайсковай часткай. І што вы думаеце? Канешне, могілкі знішчылі. Калі казаць пра другія могілкі, яны месціліся на перакрыжаванні сучасных вуліц Каліноўскага, Горкага, Камунальнай. І ў 49-м годзе гарвыканкам прыняў рашэнне аб закрыцці і гэтых могілак. На месцы могілак пабудавалі стадыён. Ну, больш-менш пашчасціла за Нёманскім могілкам. Там, дарэчы, захаваліся помнікі, якія датуюцца 18 стагоддзям. І гэтыя могілкі зараз зачыненыя, пахаванні там не вядуцца, але, прынамсі, ад іх нешта захавалася. Найбольш цікава і каштоўна хрысціянскімі могілкамі, так званымі старымі каталіцкімі ці фарнымі і праваслаўнымі могілкамі, якія знаходзяцца побач з імі. Вось гэта сапраўды адныя з лепшых могілак у Беларусі. Па многіх пазіцыях лепшыя, па там захаванасці і гэтак далей, гэтак далей. Там, канешне, таксама не без страт, мягка кажучы, ну тут уж. Таму я думаю, калі ехаць у Гародню, то вось у першую чаргу дзеля хрысціянскіх, праваслаўных і каталіцкіх могілак. Мне вельмі падабаецца, як вы фармулюеце пра тое, што найлепшыя могілкі. Мне здаецца, гэта можа быць такая турыстычная агітка. Прыязджайце да нас у Горадню, у нас найлепшыя могілкі. Вось, хацела я вас запытаць наконт гэтых самых знакамітых праваслаўных і каталіцкіх могілак. Калі я праходжу каля праваслаўных могілак, я так гляджу, могілкі як могілкі, такія ж самыя, як і сучасныя. Нават мне і не думаецца, што там нейкія старыя пахаванні ёсць. А вось калі я праходжу на каталіцкія, адчуванне, што я апынулася ў Еўропе. Ведаеце, як у тых фільмах, дзе прыгожыя скульптуры, нейкія фамільныя склепы, часоўні і ўсё астатняе. Пытанне, што гэта такое, чаму так адбылося,
І ці ёсць увогуле нейкая каштоўнасць у нашых праваслаўных могілках, таму што так на першы погляд падаецца, што не. Да не, выдатныя у вас праваслаўныя могілкі. Можа быць, нейкі міф існуе. Якраз такі дзе, а ў гародні аж такой розніцы я не адчуваю на могілках праваслаўных і каталіцкіх, як бывае у некаторых іншых месцах. І это не толькі гародні тэма, да? Умоўна, у Вільні вельмі раскручаныя могілкі росы, так, беларускія пахаванні на росах, бернардзінскія могілкі на зарэччы, на ўжупісе. І значна меней людзей, якія даходзяць да праваслаўных могілак у Вільні старых. Выдатныя могілкі, цікава паглядзець, цікава пагуляць. Таксама, як і на бернардзінскіх і на росах ёсць і беларускія помнікі, у сэнсе і беларусаў, і зробленыя ў Беларусі. Я думаю, што вось якраз у гародні вельмі падобная сітуацыя. Зразумела, то бок там ёсць гісторыка-культурная каштоўнасць у гэтых помніках у Гродні. Да, безумоўна, ёсць, дзякуючы мясцовым ініцыятывам, там шэрагу помнікаў зараз нададзены статус гісторыка-культурнай каштоўнасці афіцыйны. На жаль, не нададзены цалкам могілкам. Да, канешне, ёсць, канешне, там ёсць цікавыя помнікі, там ёсць рэчы даволі унікальныя. Канешне, ёсць розніца паміж праваслаўнымі і каталіцкімі. Зараз яна можа быць менш адчуваецца, а, напрыклад, год 20 таму, калі я там упершыню мне давялося гуляць, напэўна, там вельмі добра было бачна, аж як шмат склепаў сямейных на каталіцкіх могілках. Я проста туды, яны былі зарослыя, я ўвесь час правалялася ногой у ці склепы. А сёння людзі вельмі мала ўсведамляюць, калі гуляюць па могілках, што склепаў значна больш яны могуць уявіць. Іначай кажучы, базавым пахаваннем для 19 стагоддзя, для такіх асабліва буйных могілак, як у гародні, была фактычна мураваная магіла. Абкладалі цэглай магілу, ставілі туды труну, замуроўвалі зверху скляпенне і засыпалі. А сёння зверху вы можаце не здагадацца, што пад вамі такая мураваная камера. А яны бачны толькі калі адбываюцца правалы, напрыклад. Вы ідзеце, бачыце звычайны літы крыж. Пад гэтым крыжом лёгка можа быць вось тое, што я пісаў. Іншая справа, што для каталікоў больш характэрны гэтыя склепы не на адну-две труны, напрыклад, а такія пашырэй сямейнага тыпу, куды можна было паставіць, ну, напрыклад, 8 трун. Па тым, што мне даводзілася бачыць у Беларусі і ў гародні таксама, мы актыўна карысталіся, там сапраўды бывае. І гэта вельмі добра бачна пасля рабаванняў. Зараз прызасыпана, все зроблена трошкі прыстойней, но якраз тое, што мне даводзілася бачыць па выніках рабаванняў, гаворыць пра тое, што да, там цэлыя сем'і ляжаць. Ну, сёння, натуральна, у разрабаваных і разбітых трунах і гэтак далей, гэтак далей. Для праваслаўных могілак характэрна вось якраз такі больш кампактны варыянт на 1-2 пахавання. Разрабаваныя труны. Ну, вы увогуле о такіх рэчах так спакойна распавядаеце, што мяне гэта проста натхняе. Но пра, зноў жа, разбітыя труны зараз і ў мяне мураш па скуры пабеглі. Вы скажыце, калі ласка, увогуле наконт усякага гэтага вандалізму. Як у Гродні з гэтым справа ўвогуле? У якім стане нашыя помнікі, як вам здаецца? Нашыя помнікі ўсё яшчэ знаходзяцца ў небяспецы, проста таму што адсутнічае рэгулярная ахова гэтых месцаў. Я не ведаю, што там можа быць у раёне праваслаўнай царквы, якую раз будавалі і фактычна знішыўшы папярэднюю на праваслаўных могілках, а верагодна нейкая ахова там ёсць. Я так разумею, што на каталіцкіх могілках ахоўніка няма, там все не бачны. Іначай кажучы, я думаю, што калі б я захацеў скрасці што-нибудь на металалом, у мяне атрымалася. Плюс зона там такая маргінальная, вы ведаеце, да, там гэтыя завулачкі, ўсё вынесці вельмі лёгка. Гэта агульнабеларуская праблема тут і зараз. Вельмі адчуваецца у Магілёве, напрыклад, у Оршы, там крадзяжы былі. Это только то, што мы ведаем. Я думаю, што увесь метал у гэтым сэнсе ў небяспецы. Ліццё, там, агароджы і гэтак далей. А так, каб капаць склеп, напрыклад, разбіваць. Ну, можа быць, это патрабуе нейкі час, а можа быць, на такіх вялікіх могілках, як у гародні, гэтым ужо і не будуць займацца. Тым больш, што зараз яны павысечаныя і такая даволі адкрытая прастора. Нават кажучы, зрабіць гэта незаўважна, тэхнічна даволі складана. Ну, напрыклад, разбіць склеп і залезці туды. А на меншых могілках па рэспубліцы гэта адбываецца рэгулярна. На жаль, людзі шукаюць скарбы, існуе дурацкі міф, што яны там могуць быць. Тут як бы нічога не зробіш. Я думаю, што гэта такія асноўныя небяспекі. І трэцяя небяспека, таксама важная, гэта тое, што могілкі не да канца закрытыя. Асабліва, наколькі я разумею, праваслаўныя, там працягваюцца пад захаванне. Ёсць вельмі вялікая спакуса заўсёды адсунуць стары помнік куды-нибудь у бок, сказаць, што яго тут не было, што гэта вольнае месца, а вот збоку сваяк ляжыць і гэтак далей. Нема большай пагрозы насамрэч для могілак, чым суседства гістарычнай зоны і актыўнай зоны пахаванняў. Яны
заўсёды ў натуральным канфлікце, паколькі сутыкаюцца две абсалютна розныя функцыі. Могілкі створаны для пахавання. Натуральна рабіць на іх гэтыя пахаванні. З іншага боку, калі мы іх прызнаем гістарычнымі і так далей, мы зацікаўлены, каб все ж таки некаторыя пахаванні не краналі. Все это даволі дрэнна фармалізавана, і заўсёды можна знайсці лазейку, нешта пасунуць. Практычна без выключэнняў, калі ёсць зона для свежых пахаванняў, ці дазвол, ці да пахаванняў, гэта разбурае гістарычную частку, тут нічого не зробіш. Глядзіце, што яшчэ разбурае могілкі. Ёсць такое меркаванне, што пасля таго, як у нас на каталіцкіх могілках не знішчылі гэтыя высокія дрэвы, то карані дрэў яны як бы працягнулі расці, але у шырыню, і вось праз гэта ў нас там разбураюцца натуральна магілы. Вось мы бачым тыя вывернутыя крыжы, пашкоджаныя надмагіллі і так далей. Не праз тое, што там нейкія вандалы, а праз тое, што гэта натуральны прыродны працэс. Скажыце, калі ласка, як уплываюць усякія гэтыя прыродныя рэчы на могілкі і што мы можам з гэтым зрабіць? Сапраўды, вельмі часта, напрыклад, адламаны крыж — это не міфічныя савецкія камсамольцы, а прыродны фактор. Просто та адтуліна, куды ён устаўляўся, напрыклад, металічны крыж у каменны помнік, яна перастае быць герметычнай з часам, туды трапляе вада, узімку яна замярзае, і час ад часу адбываюцца сколіны, і крыж можа выпадаць. Што датычыцца дрэваў, мяне вельмі бянтэжыць тое, што высякаюць гістарычны дрэвастой на могілках. Я лічу гэта вялікай памылкай. Так не робяць з гістарычнымі могілкамі ў Еўропе. Гэта знішчэнне гістарычна склаўшагася ландшафта. Вельмі часта наяўнасць нармальных старых дрэваў, асабліва соснаў, у прынцыпе, і не толькі іх, яно падаўляе расліннасць знізу. Дастаткова выпіліць дрэвы, і калі там глеба была, асабліва это ў мястэчках, калі такая дрэва на ўскрайку больш падобная к лесе, там пачынае расці кустоўе, то есть адбываецца гэта натуральны працэс, як на высеках лесных. І все, змагацца з ім вельмі цяжка, калі гэта гістарычныя могілкі, там няма пахаванняў, не праводзіцца новых. І калі няма супольнасці, напрыклад, вернікаў, якая б гэтым займалася, актыўна даглядала іх, гэтыя могілкі могуць прайсці ў такі стан, што вы туды проста не здолееце патрапіць фізічна, без мачэты. Я такія могілкі бачыў у Беларусі не раз. Проста можна не знайсці помнік. То бок заклік для грамадзянскай супольнасці, спадарства. Калі у вас ёсць такая ініцыятыва, час і рэсурсы, даглядайце за могілкамі, нават калі вы не маеце да іх ніякага прамога дачынення. Усе мы раней ці пазней там будзем. Вось што хочацца сказаць. Глядзіце, яшчэ адно ў мяне пытанне наконт менавіта гродзенскіх могілак, наконт, скажам так, мастацкай каштоўнасці некаторых помнікаў. Напрыклад, калі мы там хадзілі з маімі сяброкамі, мы звярталі ўвагу на такія помнікі ў форме дрэў, у якіх адсеклі галіны. Там былі ўсякія такія даволі характэрныя скульптуры анёлаў, часта з адламанымі крыламі, галовамі і так далей. І якое ж было маё здзіўленне, калі я ў той жа Вільні заўважыла такія ж самыя помнікі на бернардзінскіх могілках, на роскіх могілках. Скажыце, калі ласка, гэта што, нейкая наша агульная нацыянальная рыса з гэтымі дрэвамі і гэтымі анёламі? Не нацыянальная, яны ёсць у Еўропе, ёсць у Францыі, у меншай, правда, значнай колькасці. Такая спадчына рамантызму сярэдзіны 19 стагоддзя. Рамантызм як настрой ці стыль. На могілках ён, канешне, працягнуўся значна даўжэй, чым, напрыклад, у літаратуры, там і гэтак далей, можа быць, да канца не сыходзіў. Таму нацыянальнай асаблівасцю я б гэта не назваў. Такое адчуванне ад рэгіёна можа быць большая колькасць такіх помнікаў. Так? Ад рэгіёна я маю на ўвазе Гародні, Вільні, Даўгавпілса і гэтак далей. Да, амаль усёй Беларусі, у тым ліку і на габрэйскіх могілках яны ёсць. Сапраўды можна сказаць, што да, магчыма, это нейкая адметнасць, сама іх колькасць. Анёлаў, канешне, хапае паўсюль. Іншая справа, што ў Гародні іх актыўна выраблялі. Былі фабрыкі Баліслава Шышкевіча ў першую чаргу. Баліслав Шышкевіч — гэта такі, дарэчы, даволі вядомы скульптар. Калі вы гулялі па каталіцкіх могілках у Гродні, вы, напэўна, заўважалі ягоную магілу. Там такі яго барэльеф, ён нагадвае Яўхіма Карскага, такі чувак з бародкай. Вось гэта ён. Наколькі я памятаю, фабрыка ветчына гарадзенская таксама іх вырабляла. І не проста для Гародні, а яны ў Вільні стаяць на росах гарадзенскіх майстэрняў помнікі. Стаяць па ўсёй было і гарадзенскай губерніі, там Кобрын, Берасць, Каменец, Пружаны. Проста было папулярна ў свой час. Зразумела, можа быць, вы яшчэ нейкія такія адметнасці можаце назваць рэгіянальныя, ці нешта, што можна знайсці ў нас, але складана ў іншых рэгіёнах?
Ну, у маштабах Беларусі, ну, напрыклад, Крэва, Валожына, Гальшаны і так далей, традыцыя маляваных надмагілляў. Там былі майстэрні, якія з граніту выраблялі ў такім даволі рустыкальным стылі мадон, анёл. Рустыкальны стыль гэта такі стыль, у якім ужываюць вясковую эстэтыку і выкарыстоўваюць усякія прыродныя матэрыялы. Анёлаў, ён такія пузаценькія, як бывае вот у народным мастацтве, што, я думаю, часткова вызначаецца складанасцямі ўвогуле працоўкі граніта, ну, як матэрыяла, да, для лакальных скульптараў. Хаця з бетона, ў прынцыпе, там не лепей атрымлівалася. Гэтыя помнікі пасля вайны вельмі актыўна распісвалі каляровымі фарбамі і зараз працягваюць распісваць. Так што вы можете прайсці на могілкі, убачыць какую-нибудь пузатую Дзеву Марыю, такой блакітнай мантіі, тут анёльчыкі збоку, все гэта вельмі каляровае, яскравае. Я думаю, што цікавая адметнасць. Я думаю, што, можа быць, не вымаўленая, малавядомая такая, але яна дакладна ёсць. Гарадзенскі рэгіён, дарэчы, цікавы, даволі добрай захаванасцю драўляных помнікаў. Вот мы ведаем, што яны ўсе былі драўляныя калісьці, да, там у 19 стагоддзі, ну і куда-то зніклі. Прынамсі, засталося вельмі мала, але у гарадзенскім рэгіёне, напрыклад, у гарадзенскі раён гэта могілкі ў Гожы, так, это такое было мястэчка. Там захаваліся высачэзныя, можа, пад метраў 7 крыжы драўляныя, і яны цікавыя тым, што там ёсць эпітафіі, да, то есть мы іх можам датаваць. І вось гэтыя крыжы, яны паходзяць з канца 19 стагоддзя, самыя раннія. Тое ж самае на могілках у Дабраволі, Свіслацкага раёна. Там ёсць крыжы з канца 19 стагоддзя, вот мы можам прыйсці ўжывую гэта ўбачыць, як гэта выглядала. Это нешта, што мае сэнс зрабіць, таму што гэта знікне і больш ніколі не паўторыцца. Это ясна, што это знікаючая традыцыя, дрэва гніе і на гэтым кропка. У ваколіцах Ліды, у Беліцы ёсць даволі цікавыя драўляныя імітацыі мураваных капліц на могілках. З 19 стагоддзя 2 штукі там захавалася ў Беліцы. І ввогуле для рэгіёну была характэрна, асабліва ў міжваенку, імітацыя з дрэва вось гэтых стандартных помнікаў у выглядзе такой стэлы з крыжом. Толькі каптані яны бралі дрэва і рабілі тое самае з дрэва. Гэта даволі цікава. Зразумела. Давайте тады трошки перайдзем, напэўна, да сучаснасці ад гістарычнасці. Наколькі я ўжо зразумела, вы даволі нармальна ставіцеся, потому што людзі ходзяць на могілкі дзеля экскурсіі, дзеля гістарычнага, антрапалагічнага інтарэсу, так? Ну да. А чаму гэта нармальна для Перлашэза і, можа быць, ненармальна тады для любых іншых могілак? Не бачу ніводнай прычыны. Чаму гэта нармальна для ваганькаўскіх могілак у Маскве, да, напрыклад, а не нармальна для любых іншых могілак у Беларусі? Мне падаецца, што гэта абсалютна прынятая практыка. Да я па шчырасці не ведаю людзей, у якіх бы гэта выклікала здзіўленне. Ну, можа быць, я проста у мяне свой свет, да, і ён скажоны трошкі, ну. Мне падаецца трошки скажона, таму што, напрыклад, не ўсе, нават там мае сябры могуць зразумець мой асабісты інтарэс да могілак. Плюс да таго, ёсць пэўныя прыкметы, забабоны наконт таго, як правільна хадзіць на могілкі. Па-першае, вось я вам такое агульнанароднае, з чым я асабіста сутыкалася, на Гродзеншчыне, напрыклад, распавяду. Увогуле на могілкі нельга хадзіць без непасрэднай на то неабходнасці. То бок схадзіць дзеля таго, каб проста паглядзець, гэтага рабіць не варта. Можна прыйсці, каб там даглядаць магілу сваіх сваякоў. Не для чаго болей. Выходзіць трэба праз тую ж браму, праз якую ты там заходзіш. Так, праз іншую браму ўжо выходзіць не варта. Трэба кола зрабіць па могілках, але вярнуцца як заходзіла. Нічога нельга браць з могілак. То бок, спадабалася кветачка, лісточак, не, там і пакладзі, дзе ўзяла. Нельга яшчэ разглядаць там надмагілля іншых людзей, акрамя пахаваных сваякоў. Вось як вам здаецца, з аднаго боку цікавасць моладзі, даследчыкаў, да могілак, як да некай мастацкай праявы свету, і з другога боку вось наяўнасць такіх забабонаў. Гэта вось тое, што я пералічваю, гэта не тое, што ў мяне там 7 яйцей асяроддзе нейкай дзіўнай. Гэта, ну, вось такія, як бы, агульныя правілы. Гэта, ну, просто ўсе ведаюць, для ўсіх натуральна, у нас, прынамсі. Ну, это нармальная, традыцыйная вясковая культура, якая працягвае жыць у горадзе у першым, другім, а можа быць, трэцім пакаленні, хто ж яе ведае. Вось, з аднаго боку, да гэтага можна ставіцца, ну, з паразуменнем, зафіксаваць гэта, да, будзе
фальклорны этнаграфічны матэрыял, напрыклад. Пытанне толькі ў тым, да якой культуры вы належыце, бо мне падаецца, што трэба выбіраць, да. Ці то гэта і тады цалкам вся сістэма гэтай традыцыйнай культуры, тады гэта можна зразумець. Калі не, то гэта забабон, не вераванне, а забабон, да, менавіта. Тут проста трэба спакойна правесці рэвізію ў сабе і зразумець, што чырвоная котка не вінаватая, што вот яна перабегла дарогу, напрыклад, і гэтак далей. У шырэйшай перспектыве я за асветніцкі праект, у тым сэнсе, што магу только з пагардай паставіцца да гэтага. У прынцыпе, да любові і схільнасці людзей верыць у розную лухту, а сам той факт, што яны жывыя, палова з іх ад смертнасці пачатку 20-го стагоддзя, яны павінны быць удзячныя навуцы, прагрэсу ў медыцыне і гэтак далей. Проста, што яны дажылі як біялагічны від вось да гэтага часу. Што гэтым особам не перашкаджае ніяк дыскрэдытаваць такі навуковы погляд на свет, верыць у любую лухту, у астралогію, у што заўгодна яшчэ. З гэтай перспектыве я стаўлюся да іх з пагардай і не стамлюся пра гэта казаць. Клас, мне вельмі спадабалася, як вы зараз далі мне адказ з усімі гэтымі маімі традыцыйнымі забабонамі. Тады так, спадарства, раім вам пераглядзець ваш светапогляд, што калі вы распавядаеце пра тое, што варта вакцынавацца, пра тое, як важна чытаць Докінза ў арыгінале, а потым так прыкмета дрэнная, ну, трошкі ёсць дысананс. Окей, але ж вось наконт сучасных могілак, вы, напэўна, заўважылі, што ад традыцыі 19 стагоддзя раптам вельмі адрозніваюцца сучасныя помнікі, то бок, што я, прынамсі, бачу, неяк там скульптуры ставіць, ну, гэта ўжо рэдкае з'яўленне, як правіла, гэта такі прамавугольны помнік, там фотаздымак, прычым ты бачыш, што вось пахаваная бабуля 90 год, а на фотаздымку яна маладая і прыгожая. Потым, значыцца, годы жыцця і там нешта, помнім, любім, скарбім. Скажыце, калі ласка, вось чым адрозніваецца гэта змена традыцыі? Чым адрозніваюцца істотна сучасныя могілкі ад старых? Шмат чым, канешне. Па-першае, тым, што матэрыял стаў непараўнальна больш трывалым. Тое, што раней было раскошай, зараз стала стандартам. Раз. Два, амаль абавязковымі партрэтнымі выявамі памерлых. Рэдкі помнік бывае без гэтага сёння. Камунальным прынцыпам правядзення пахаванняў. Могілкі традыцыйныя і могілкі старыя, часоў расійскай імперыі, у абсалютнай большасці былі арганізаваны па сямейным прынцыпе. Сям'я лежыць разам. Зараз сям'я раздзелена. Самым там дзіўным чынам муж і жонка знаходзяцца ў разводзе, то і то праблема да пахаваць пасля мужа да жонкі ці наадварот. Ёсць вельмі шмат вельмі дзіўных і глупых перашкодаў. І ўжо вельмі цяжка уявіць, каб адна сям'я была пахавана ў адным месцы. Можа быць, толькі на нейкіх старых вясковых могілках, дзе месца ўсё яшчэ вельмі шмат, і кожны можа лечь, як ён хоча. Так што ўсіх кладуць як бы аднолькава друг за другом там. Вот. Мне падаецца, што гэта важнае адрозненне. Могілкі сталі вельмі далёка знаходзіцца ад горада. Туда трэба ехаць. Падаецца, ну, падумаеш, ці мала дзе яны знаходзяцца. Але гэта ўплывае вельмі на многа як бы аспектаў, пачынаючы ад таго, што, напэўна, упершыню за многія стагоддзя у сярэдніх памераў гарадах, буйных гарадах і многіх маленькіх знікла такая рэч, як пахавальная працэсія. Вот яна была заўсёды і не мае больш. Сам прынцып наведвання могілак, вот то, што людзі ездзяць у іншы горад, каб праведаць сваіх сваякоў памерлых, ну, напрыклад, раз на год. Это таксама абсалютная навіна. Такога не рабілі ў 19 стагоддзі. Нікому не прыйшло ў галаву, боже ты мой, трэсціся, ну, ведаеце, там, праз полгуберніі, каб вот это все зрабіць. Да, гэта все навацыі. І насамрэч адбываюцца ў нас на вачах, асабліва ў тым, што датычыцца фатаграфіі. З'яўляюцца каляровыя выявы, сам стандарт фатаграфіі мяняецца, ён робіцца все менш і менш фармальным і гэтак далей. Перамен шмат, канешне ж. Вось, калі вы сказалі пра пахаванне мужа і жонкі там у адной магіле, мне успомнілася, што я пачала заўважаць на беларускіх могілках ўсё шмат і шмат, калі там, напрыклад, пахаваны муж, побач, значыцца, напісана прозвішча, імя па бацьку жонкі, дата нараджэння, а дата смерці не напісаная. І я разумею, што жонка яшчэ жывая. Проста яны, ну так, зараней сабе падрыхтавалі гэты помнік, каб ён быў агульна прыгожы. Я думаю, вось
Людзі, якія праз тую ж брамку з могілак выходзяць, праз якую яды заходзілі, ім як бы не страшна сабе заранёў паставіць надгробны помнік. Цікавая тэндэнцыя таксама. Не ў адной магіле звычайна, а ў суседніх, канешне, я маю на ўвазе, хаця ў 19-м хавалі і ў адной, ну, ў сэнсе, ў адным склепе это лёгка магло быць. Насамрэч, гэта не так надзвычайна, як можа падацца. У 19 стагоддзі не шмат, але хапала варыянтаў, дзе ну, па-першае, пакідалі месца на помніку, нічога не выбіваючы для наступных пахаванняў, але часам выбівалі і імя чалавека, які яшчэ не памер, пакідаючы толькі вольную дату смерці. Мы гэта ведаем таму, што часам гэтая дата заставалася незапоўненай. Мы не ведаем, ці то чалавек быў пахаваны ў іншым месцы, ці то проста яго пахавалі, а дату не выбілі па пэўных прычынах. Асабліва такі разлом адбыўся пасля Першай сусветнай вайны, рэвалюцыі, зноў вайны і гэтак далей, гэтак далей. А як яны пераадольваюць у сабе гэта забабонную таксама сістэмай рытуальных прадпісанняў, што можна і што нельга рабіць. Напрыклад, вынікае, што выбіць імя вот чалавека жывога можна на помніку. Дата, ну, по-любому вольнай смерці застаецца. Но вельмі часта заклеиваюць фотаздымак. Я немало бачыў варыянтаў, дзе ён проста скотчем залеплены, а адлепіць яго, калі пахаваюць. Ну, тут па-рознаму выкручваюцца, як бы. Клас, якое раздолле для фальклорыстаў проста гэтай вашай могілкі. Я цяпер зразумела, чаму вы імі так моцна зацікаўленыя. Ну, глядзіце, вось ужо на фінал нашай размовы. У сучасных гарадах ёсць праблема, якую таксама падымаюць раз за разам, про тое, што месца на могілках скончваецца, а жадаючых там ляжаць неяк не скончваецца чамусьці. Як вы думаеце, ці сапраўды гэта істотная праблема для нашых сучасных гарадоў, і што можна з гэтым зрабіць, калі гэта сапраўды праблема? Да, гэта істотная праблема, можа быць адна з самых важных праблем для сучасных могілак, а не гістарычных у сэнсе кіравання імі. Шлях тут можа быць толькі адзін, гэта часовы характар пахаванняў, як у Еўропе. Гэта не азначае, што палежалі 20 год там і все свабодныя, да? Ці, напрыклад, у Італіі, Іспаніі, паўднёвых краінах гэта можа быць і 8 гадоў, і 10 гадоў. Это вельмі кароткія насамрэч прамежкі, пасля якіх трэба даплочваць за права лежаць. Але ясна, што нейкі такі фармальны акт, хаця б невялікая сума, праз пэўны час павінна некім уносіцца. Канешне, па-за вось гэтым гістарычным пластом, які можна так ці інакш акрэсліць, правесці гэту лінію, напрыклад, усе пахаванні да 18-го года, 1918-го, плюс, там па нейкіх прыкметах яшчэ нешта. Канешне, калі там застаецца, напрыклад, проста металічны крыж, невядома, хто там пахаваны, няма сваякоў і гэтак далей, гэта магіла павінна выкарыстоўвацца зноў. Для мяне гэта абсалютна відавочна. Ясна, што ўзнікаюць этычныя праблемы, да? Ну, а што рабіць? Насамрэч, тут далёк хадзіць не трэба, вось яна беларуская традыцыйная культура, якая хавала слаямі. За кошт таго, што помнікі былі драўляныя, яны там рэгулярна падалі, гнілі, і магілу капалі зноў на тым месцы, якое падавалася вольным. Калі выкопвалі косці, напрыклад, не спарахнелыя, а такое бывала нерэдка, іх кідалі ў тую ж магілу, маглі кідаць манету на выкуп старому пакойніку і гэтак далей, гэтак далей. Іначай кажучы, калі прах у той ці іншай форме застаецца на могілках, у цэлым могілкі можна ўспрымаць як месца памяці гэтага чалавека. Нават калі магіла его страчана, мы ведаем, што ён пахаваны тут. Нельга сказаць, што он там куда-то выкінут, умоўна кажучы, да? Он просто вернулся ў нейкую большую ананімнасць, у якую вернецца абсалютная большасць сучасных пахаванняў. Тут не трэба ніякіх ілюзій. Трэба разумець, што пахаванне гэта справа сямейная. Это клопат сям'і і клопат таго, што называюць камунікатыўнай памяццю людзей у 3-4 пакаленняў, які асабіста ведалі гэтага чалавека. Вельмі рэдка пасля гэтага камусьці прыходзіць у галаву шукаць, займацца. Вы можаце падумаць пра сябе, на якую глыбіню пахаванняў вы ведаеце, да, там сваіх прабабуль, і за якімі з іх магіл вы клапоціцеся. І якой бы гэта глыбіня не была, 4-5 пакаленняў, вы вельмі хутка знойдзеце гэты край. Для беларусаў звычайна ў вёсках гэта было 3 пакалення. І, если честно, калі не рассказывать сказки там про 7 поколений и вот это все остальное. Это не трагедия, это абсолютно нормальный, здоровый, спокойный подход до того, что отбывается с нами после смерти. С нами не ў сэнсе нават останка, ну, памяць про человека. Не трэба тут уж быть такими гордецами и думать, что нехто нас будет памятать стагоддзямі. Зовсім не факт. Пакуль такие реформы не будут проведены, а намек
намёка на іх няма, мы маем вялікія праблемы наперадзе. Ясна, што гэтыя гіганцкія могілкі, якія ствараюцца сёння, праз 50 год будуць паўзакінутымі тэрыторыямі, за якімі не будзе каму наглядаць. Паўзарослымі, маргіналізаванымі, магчыма, крымінальнымі. Неяк і гэту праблему вырашыць. Тут таксама праблема, но невялікая беда у нейкім сэнсе. Зразумела, дзякую вам вялікі за такую змястоўную цікаўную размову. Можа быць, маеце нешта сказаць, пажадаць нашым слухачам на развітанне. Можа быць, наступны раз, прыйшоўшы на могілкі, паспрабаваць паглядзець на іх неяк па-іншаму, таму што насамрэч могілкі гэта тэкст, які можна чытаць дзесяткамі розных спосабаў. Разглядаць фотаздымкі, чытаць эпітафіі і гэтак далей. Я думаю, у сэнсе змястоўнасці гарадской прасторы могілкі это адна з самых змястоўных, насычаных зместамі і сэнсамі прастор для чытання. Я думаю, што расшырэнне нашых магчымасцей, у прынцыпе, задумацца пра гэта, яно ўплывае і ў цэлым на то, як мы бачым рэчаіснасць, на то, як мы не толькі могілкі, але ў цэлым успрымаем яе. Таму могілкі гэта выдатнае месца, дзе можна папрактыкавацца. Зразумела, вялікі дзякуй. І вам дзякуй. На заканчэнне я павінна вам сказаць, што асабліва чутлівым людзям будзе, напэўна, дзіўна, як мінімум, чуць такія выразы кшталту «усе ляжаць штабелямі» у кантэксце могілак, але я вас папярэджвала, што з спадаром Сергеем трэба быць акуратнымі. У любым выпадку, калі вы раптам зацікавіліся тэмай могілак, асабліва гарадзенскіх могілак, я вам раю знайсці ў інтэрнэце такое выданне «Гарадзенскі гадавік нумар 5». Ёсць у вольным доступе, можна спампаваць, і там якраз 5-й нумар прысвечаны тэме гродзенскіх могілак з розных пунктаў гледжання ад розных жа даследчыкаў. Вельмі цікава, вельмі раю. А таксама я вам раю падпісацца на наш падкаст, паставіць лайкі, зорачкі гэтаму выпуску і ўсе астатнія прыемныя адзнакі. І пачуемся. Набывайте поэтому билет